У Беларусь прывезлі браняваныя машыны расійскага ядзернага ўпраўлення 12 галоўнага ўпраўлення Мінабароны Расіі, якое займаецца захоўваннем эксплуатацыі і абслугоўвання ядзерных боепрыпасаў. Пра гэта сведчыць лічбавы код, які «Свабода» заўважыла на рэгістрацыйных нумарах машын. Тэхніка ўдзельнічае рэпетыцыі параду 9 траўня на палігоне Ліпкі пад Менскам. І гэта не адзіны факт магчымай прысутнасці расійскай ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Улады Беларусі імкліва разбудоўваюць інфраструктуру ў Асіповічах. Паводле аналітыкаў спадарожнікавых здымкаў, менавіта тут могуць размясціць тую самую расійскую ядзерную зброю. Пра гэта ў расследаванні «Свабоды». Асіповічы – 100 кіламетраў ад Менску, 190 кіламетраў ад Украіны. Горад з насельніцтвам 29 тысяч чалавек і важны чыгуначны вузел. Але зараз гэта яшчэ і важны вайсковы цэнтр. Тут размяшчаюцца адразу некалькі вайсковых аб'ектаў, звязаных з артылерыяй і ракетнымі войскамі. Пасля заяваў Лукашэнкі і Пуціна аб перадачы Беларусі ракетных комплексаў «Іскандэр» і ядзернай зброі, гэты рэгіён стаў цэнтрам увагі вайсковых аналітыкаў. Эксперты пагаджаюцца ў думцы, што і тое, і другое можа размясціцца менавіта тут. Той факт, што яны мадэрнізуюць сховішча пад Асіповічамі, дзе, як мяркуюць, захоўваюцца боегалоўкі для іскандэраў, звычайныя боегалоўкі і, што больш важна, ядзерныя боегалоўкі, гэта важная падзея, паколькі, як мне здаецца, ён пацвярджае, што менавіта гэтае сховішча будзе абслугоўваць іскандэры. Калі сабраць усю інфармацыю разам, то становіцца зразумела, што на гэтай базе патэнцыйна можа захоўвацца ядзерная зброя. Улады Беларусі называюць Асіповічы сталіцай артылерыі. У самім горадзе ў гэты момант знаходзяцца прынамсі 3 вайсковыя брыгады, звязаныя з гэтым родам войскаў. Як мінімум адзін з дывізіёнаў 465-й ракетнай брыгады мае на ўзбраенні комплекс «Іскандэр-М», які можа несці ядзерную зброю. Усяго Беларусі могуць знаходзіцца 2 такія дывізіёны. «Іскандэр» – расійскі аператыўна-тактычны ракетны комплекс. Яго асноўнае прызначэнне – нанясенне дакладных удараў па ключавых аб'ектах праціўніка. Афіцыйны радыус дзеяння ракет «Іскандэр-М» да 500 кіламетраў. Гэта значыць, ракеты, размешчаныя ў Беларусі, могуць пагражаць практычна ўсёй тэрыторыі Польшчы, Літвы і Латвіі, а таксама большай частцы тэрыторыі Украіны. Спадарожнікавы здымак Асіповічаў за 25 лютага 2025 году, які атрымала «Свабода», сведчыць, што будаўнічыя працы на тэрыторыі вайсковай часткі на фінальнай стадыі. Тут пабудаваныя ангары для «Іскандэраў» і сховішчы для вайсковых машын, а таксама адноўлены казармы і іншыя будынкі. Як кажуць эксперты, гэтая інфраструктура дазволіць размясціць тут 3 дывізіёны «Іскандэраў», што можа стварыць новую вайсковую брыгаду ў Асіповічах. Мы, безумоўна, назіраем сітуацыю, калі Беларусь мадэрнізуе свае магчымасці захоўваць і разгортваць ракетныя комплексы «Іскандэр». Бо раней, хоць Беларусь і атрымала, ці прынамсі афіцыйна атрымала іскандэры, мы не бачылі ніякай інфраструктуры вакол вайсковай базы ў Асіповічах для забеспячэння прысутнасці там іскандэраў. Іскандэры – гэта больш высокатэхналагічная сістэма, чым точка, таму яна патрабуе крыху іншых захадаў для яе падтрымання. Мы назіраем падобнае ва ўсіх расійскіх ракетных брыгадах, пераабсталяваных з точкі пад іскандэры. Цяпер гэты працэс адбываецца ў Беларусі. Таксама ў паўночна-заходняй частцы Асіповічаў на былой тэрыторыі вайсковай часткі будуюць адразу некалькі вышынных шматкватэрных дамоў і новую вялікую школу са стадыёнам. 14 сакавіка 2025 году Асіповіцкі раённы выканаўчы камітэт паведаміў, што ключы ад 72 кватэр у доме на вуліцы Крыловіча 32 ужо перадалі вайскоўцам. Дом назвалі арэндным і падначаленым Міністэрству абароны Беларусі. У доме, як паведамляецца, будуць жыць прадстаўнікі ўсіх вайсковых частак і падраздзяленняў Асіповіцкага гарнізону.
У 12 кіляметрах ад гораду і месца захоўвання іскандэраў знаходзіцца 1405-я артылерыйская брыгада боепрыпасаў, вайсковая частка 42707, дзе паводле інфармацыі выдання The New York Times, а таксама Федэрацыі амерыканскіх навукоўцаў, можа рыхтавацца сховішча для ядзерных боегаловак. За 2 апошнія гады тут пабудавалі новыя аб'екты і былі рэканструяваныя старыя. З пачатку сакавіка 2023 года на вайсковай базе пачаліся будаўнічыя працы. Тут высеклі частку лесу, пасля з'явілася трохузроўневая агароджа па перыметры, узвялі і рэканструявалі некалькі пабудоваў, усталявалі нешта падобнае да вежы, сувязі ці маланкаадводу. Гэта адбылося амаль адначасова з заявай Владимира Путина 25 сакавіка 2023 года. С 3 апреля приступаем к обучению экипажей. И 1 июля заканчиваем строительство специального хранилища для тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Апошні раз пра наяўнасць на тэрыторыі Беларусі ядзернай зброі Александр Лукашенко заявляў 10 снежня 2024 года, але ніякіх доказаў сваім словам чарговы раз не прывёў. Я сюда ввез ядерные боеголовки, не 1 десяток, чтобы вы знали, многие пишут, да, это шутка, никто ничего не увез. Везли. А то, что они говорят, что это шутка, значит, они прозевали. Они даже не заметили, как мы сюда их завезли. У 2023 годзе эксперты Федэрацыі амерыканскіх навукоўцаў назвалі гэтае месца найбольш падобным на склад расійскай ядзернай зброі. Яны адзначылі аналагічную структуру будынкаў і агароджы, а таксама магчымы кантрольна-прапускны пункт. Дырэктар аналітычнага цэнтра Міжнародны інстытут стратэгічных даследаванняў, былы супрацоўнік Пентагона і НАТО Уильям Альберг таксама адзначыў, што ў часы халоднай вайны ў гэтым рэгіёне магла захоўвацца ядзерная зброя. Ён зазначыў, што ў 1960-х гадах Савецкі Саюз пачаў размяшчаць ракетна-ядзерныя брыгады ў Асіповічах і яго ваколіцах. Свабода папрасіла пракаментаваць гэты факт былога беларускага вайскоўца. Ён пажадаў застацца ананімным, які праходзіў службу ў савецкай арміі у часы, калі ў Беларусі знаходзілася ядзерная зброя, і амаль 20 гадоў ужо ў часы незалежнасці. Ён згадвае, што ў савецкі час Асіповічы таксама былі моцным артылерыйска-ракетным цэнтрам. У горадзе дыслякаваліся адразу 5 вайсковых брыгадаў. У адной з іх ён нейкі час праходзіў службу. У той час за 20 кіляметраў ад гораду у вёсцы Лапічы, дзе і цяпер месціцца вайсковы гарадок, знаходзіліся ядзерныя ракеты. З вясны 2023 года рэканструявалі некалькі будынкаў, у тым ліку штаб, а таксама ўзвялі 3 будынкі, 2 з якіх падобна казармы. Гэта бачна на спадарожнікавым здымку 24 лютага 2025 года, што атрымала Свабода. Інфармацыя пацвярджаецца тэндерамі на будаўнічыя працы з лютага 2023 года, якія паказваюць аднаўленне старых будынкаў і пабудову новых казармаў. Хоць 2 тэндеры на модульныя казармы не былі выкананы за дзяржаўныя сродкі, але ўсё ж іх маглі пабудаваць не коштам дзяржаўнага бюджэту, а з нейкай іншай крыніцы фінансавання. 2 новыя модульныя казармы, якія пабудавалі тут, могуць павялічыць колькасць асабовага складу да 240 чалавек. Таксама з чэрвеня 2023 года у вайсковай частцы для сістэмаў супрацьпаветранай абароны насыпалі 2 вялікія земляныя ўзгоркі. Яны вышэйшыя за будынкі казармаў. Пабудова пляцовак, якія ўзвышаюцца над зямлёю, указвае на тое, што яны будуць размяшчаць сродкі супрацьпаветранай абароны, што ў сваю чаргу сведчыць аб тым, што гэта сапраўды месца павышанага інтарэсу і што Беларусь зробіць шмат, каб абараніць яго ад ракетных удараў. Дзяржаўныя тэндеры паказваюць, што ў 2024 годзе бабруйскае эксплуатацыйнае кіраванне ўзброеных сілаў закупляла для вайсковай часткі розныя будаўнічыя матэрыялы. Бетон, шчабёнку, арматуру, тратуарную плітку, бардзюры, вокны, дзверы, агароджу, а таксама 2 маланкаадводы вышынёй 25 метраў. Акрамя таго, была закупленая сістэма аховы перыметра «Рэльеф-2». На сайце вытворца яна апісваецца так. Выкарыстоўваецца для арганізацыі другого рубяжа аховы на аб'ектах з падвышанымі патрабаваннямі да бяспекі, такіх як турмы, хімічнай вытворчасці, атамныя станцыі, ваенныя і выбухова-небяспечныя аб'екты.
До вайсковай базы падводзяць асобную чыгунку, якая будзе звязваць 1405-ю артылерыйскую базу боепрыпасаў з Асіповічамі, дзе знаходзяцца іскандэры. У лесе ўжо зробленая прасека, ідуць земляныя працы, закладзеныя падмуркі пагрузачных платформаў унутры базы. Чыгунку пачалі будаваць у канцы лета 2024 году, але пляны яе пабудовы вайскоўцы маглі мець даўно, сцвярджаецца ў дакументах, атрыманых Белпол. Кошт будаўніцтва амаль 27 мільёнаў беларускіх рублёў, на той момант каля 10 мільёнаў даляраў. Як бачна, будаўніцтва не пачалося ў названыя тэрміны, яго маглі перанесці. У дакуменце 2023 года, апублікаваным Белпол, за подпісам падпалкоўніка Александра Бузянкова пазначаны новы тэрмін – 2024 год. Фінансаванне пазабюджэтныя сродкі Міністэрства абароны. У адным з дакументаў пазначаны размешчаны непадалёк вёсцы Малая Гарожа участак для правядзення ёднай прафілактыкі. Такая прафілактыка – адна з абавязковых мераў дапамогі людзям, якія ў выпадку радыацыйнай аварыі знаходзяцца паблізу атамнай электрастанцыі ці месцу выбуху ядзернай зброі. Згодна з пастановай Міністэрства здароўя і МНС Беларусі, 100-кіламетровая зона вакол Астравецкай, Ігналінскай, Чарнобыльскай, Ровенскай і Смаленскай атамных станцыяў, але Асіповічы знаходзіцца адносна далёка ад атамных электрастанцый. На самой базе боепрыпасаў на абноўленым будынку штабу вісіць індыкатар са значэннем радыацыйнага фону – 0,09 мікразівертаў за гадзіну. У каталогу беларускай кампаніі «Атамтэх» мы знайшлі такую прыладу. Як указана ў апісанні ад вытворцы, прызначэнне прылады – маніторынг радыацыйнай абстаноўкі на радыацыйна адчувальных і радыацыйна небяспечных аб'ектах і тэрыторыях. З 2020 года такія прылады вайскоўцы ў Беларусі закуплялі толькі для 8-й брыгады радыацыйнай бяспекі хімічнай і біялагічнай абароны, а таксама для вайсковай часткі нумар 7434, якая абараняе Астравецкую АЭС. Са словаў суразмоўцы «Свабоды», дазыметр звычайна знаходзіцца на посце ў кожнага дзяжурнага вайсковай частцы. У гэтым няма чагосьці моцна незвычайнага, але наяўнасць участку ёднай прафілактыкі паблізу 1405-й артылерыйскай базы боепрыпасаў не зусім звычайная практыка. Раней такія ўчасткі размяшчалі толькі каля асаблівых месцаў, дзе мог адбыцца менавіта ядзерны выбух. «Свабода» не мае пацверджання, што на вайсковай базе пад Асіповічамі на гэты момант захоўваецца ядзерная зброя. Але пра тое, што тут ужо цяпер могуць знаходзіцца каля 20 расійскіх вайскоўцаў, паведамляла ў лютым 25 году дзяржаўнае украінскае інфармацыйнае агенцтва «Укрінформ» са спасылкай на свае крыніцы. У Расіі 12-е галоўнае ўпраўленне Міністэрства абароны адказвае за захоўванне і бяспеку ядзернай зброі. У істоце ўсё, ад захоўвання да перамяшчэння і далучэння ядзернай боегалоўкі да ракеты, усё гэта робіць 12-е галоўнае ўпраўленне. У Беларусі няма такога патэнцыялу. Мы маем сітуацыю, калі ўзброеныя сілы Беларусі ў значнай ступені інтэграваныя ў расійскія згледзішча камандавання і кіравання аб'яднанай групоўкай войскаў. Расія бачыць Беларусь перадавым лагістычным цэнтрам для супрадзеяння пагрозам з захаду. У Беларусі мы налічылі 30 розных сховішчаў. На іх захоўваецца ўсё, ад прадуктаў харчавання да ніжняй бялізны, уніформы, артылерыйскіх боепрыпасаў, танкавых боепрыпасаў, ракет, паліва. І гэта тое, што павінна быць нададзена як беларускім, так і расійскім узброеным сілам, калі яны прыбудуць у Беларусь, каб, напрыклад, учыніць напад на Польшчу ці краіны Балтыі.